Хто верне крэдыты, якія вылучылі банкі на мадэрнізацыю айчынных фермаў, а таксама заклік польскага МЗС да сваіх грамадзянаў тэрмінова пакінуць тэрыторыю Беларусі. На Белсаце аб'ектыў Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства і запрашаю на суботняе выданне. Моцны лідар і паважаны чалавек Дональд Трамп чарговы раз рассыпаўся ў кампліментах Александру Лукашэнку і выказаў спадзеў, што той хутка выпусціць яшчэ 1400 закладнікаў, ды, вядома, пахваліў сябе за вызваленне 16 палітычных вязняў, за якіх ЗША не заплацілі нічога, падкрэсліў Трамп. З падрабязнасцямі Антон Бяздольны. Падчас прэс-канферэнцыі ў сваім кабінеце Дональд Трамп згадаў беларускіх палітычных вязняў. Ён пачаў з гісторыі вызвалення сёлета з беларускіх турмаў 16 закладнікаў, якому паспрыялі ўлады Злучаных Штатаў. Асобна прэзідэнт ЗША адзначыў ролю намесніка Кіта Кэлага, адваката Джона Коула, а таксама падзякаваў Лукашэнку і назваў таго моцным лідарам і чалавекам. Нашых мы ў асноўным вярнулі і нічога не заплацілі. Але я выказаў сваю павагу кіраўніку краіны. Ён, Лукашенка, зноў жа вельмі моцны чалавек, але ў яго 1400 або 1500 ці проста вялікая колькасць вязняў. І мы размаўляем пра іхнае вызваленне. Некаторыя з іх палітычныя, мяркую, шмат хто з іх палітычныя. І выглядае на тое, што іхнае вызваленне адбудзецца даволі хутка. Журналісты звярнулі ўвагу на змены ў рыторыцы прэзідэнта ЗША. Мінулым разам Трамп паведамляў пра 1300 вязняў. Цяпер павялічыў лічбу да 1500. Акрамя таго, упершыню амерыканскі прэзідэнт прызнаў зняволеных палітычнымі. У камандзе Дональда Трампа ёсць пэўны шэраг накірункаў, дзе амерыканскі прэзідэнт можа дамагчыся хуткіх перамог, хуткіх вынікаў, якія ён можа прэзентаваць гэта сваёй, перш за ўсё, унутранай аўдыторыі. Гэта ўжо другі раз, калі Трамп звяртаецца да тэмы палітвязняў у Беларусі. Упершыню ён закрануў яе 15 жніўня, калі па дарозе на сустрэчу з Пуціним пагаварыў з Лукашэнкам па тэлефоне. Пазней у допісе ў сацыяльнай сетцы Trust Social ён паўтарыў свой заклік. Лукашенко, каментуючы патрабаванні ЗША, назваў умовы адмена санкцыяў. Хотели – получите. Хотите 1500 этих или 2000, как они там считают, собирайте к себе, везите их туда. Нягледзячы на заклікі Трампа, пасля чэрвеня ніякіх масавых вызваленняў вязняў не было. Аднак польскае выданне «Жэчпасполіта» у жніўні пісала са спасылкай на ўласныя крыніцы сярод еўрапейскіх дыпламатаў, што ўлады Беларусі і ЗША вядуць актыўныя перамовы на гэты конт. Магчыма, наступны крок можа быць нават за амерыканскімі ўладамі. І тое, што Лукашенко не робіць наступных крокаў, можа быць нармалёва, бо ён чакае нейкіх саступак яшчэ за мінулыя вызваленні. Тым часам Белы дом рыхтуе указ з пералікам краінаў, у якіх незаконна затрымліваюць грамадзянаў ЗША. Як пішуць медыі, такія краіны будуць прыраўненыя да краінаў-спонсараў тэрарызму. Дзяржаўны дэпартамент атрымае магчымасць караць іх. Праўда, не ўдакладняецца, як менавіта. Паводле праваабаронцаў, цяпер незаконна за кратамі застаюцца больш за паўсотні грамадзянаў ЗША у 17 краінах свету. Антон Бяздольны, Белсат. І ў працяг тэмы прыцягнуць міжнародную ўвагу да сітуацыі ў беларускіх турмах і дамагчыся неадкладнага вызвалення ўсіх палітычных вязняў. З такой мэтаю стартавала новая ініцыятыва пад назваю «Рэліз Нау». Яе запусцілі напярэдадні 5-годдзя з дня затрымання Марыі Калеснікавай. Інфармацыямі таксама выступілі родныя палітычных вязняў і праваабарончыя арганізацыі. Маніфест ініцыятывы падтрымалі шэраг беларускіх і міжнародных праваабаронцаў, сярод іх праваабарончы цэнтр «Вясна», Беларуская асацыяцыя журналістаў, Беларускі хельсінскі камітэт. Свой подпіс пад дакументам паставіла таксама і нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. У маніфесце падкрэсліваецца, крызіс у Беларусі можна развязаць толькі праз дыялог, дээскалацыю і вызваленне вязняў.
А тым часам Міністэрства замежных справаў Польшчы заклікала сваіх грамадзянаў тэрмінова пакінуць тэрыторыю Беларусі. Апроч таго, вонкава-палітычнае ведомства раяць устрымацца ад паездак у нашу краіну. Прычыною стаўся арышт каталіцкага манаха, польскага грамадзяніна Гжэгаша Гавыла, якога беларускія спецслужбы абвінавацілі ў шпіянажы. У Варшаве адзначылі, што затрыманне манаха выглядае як свядомая правакацыя афіцыйнага Менску і папярэдзілі сваіх грамадзянаў. Беларусь не ёсць бяспечную і сяброўскую краіною для палякаў. У сваю чаргу беларускі бок заявіў пра, цытата, акт шпіянажу, выклікаў дыпламатычнага прадстаўніка Польшчы і ўручыў яму ноту пратэсту. У Менску падкрэсліваюць, што дзеянні Варшавы, маўляў, шкодзяць нацыянальнай бяспецы Беларусі і двухбаковым адносінам. Крэдыт на 15 гадоў пад менш як 10% Банк развіцця абвесціў конкурс інвестыцыйных праектаў на будаўніцтва малочна-таварных комплексаў. Пры гэтым, паводле дакументу ад Белполу, нават па такіх адносна выгадных крэдытах маюцца вялікія запазычанасці. Што зрабіць, каб мадэрнізацыя фермаў была прыбытковаю, разбіралася Ірына Дарфійчук. Корова должна стоять во дворце. Для будавання і рэканструкцыі такіх палацаў для кароў, малочна-таварных комплексаў, Банк развіцця абвесціў чарговы конкурс інвестыцыйных праектаў. Пераможцам дадуць крэдыты на 15 гадоў на 85% інвестыцыяў. Частку выдаткаў абяцае скампенсаваць і дзяржава. Але раней яна сама і размяркоўвала крэдыты і выступала гарантам іх вяртання. Чаму ж гэту функцыю даверылі банку? Если колхоз или там предприятие какое-то не отдает этот кредит, то за него будут гасить, списываться со счета там райисполкома, облсполкома там или государственного бюджета. Сейчас, власти просто не могут дать таких гарантий, потому что на них и так очень большие задолженности, бюджет и так трещит по швам. Тое, што дзяржава не можа цяпер выступаць гарантам крэдытавання, пацвярджае і дакумент, што мы атрымалі ад ініцыятывы Белпол. З яго вынікае, што шмат якія гаспадаркі не могуць разлічыцца за крэдыты на будаўніцтва малочна-таварных комплексаў. На канец ліпеня запазычанасць гаспадарак Белаграпрамбанку, які таксама актыўна фінансуе такія будоўлі, склала больш за 1,5 мільярда рублёў і больш за 8 мільёнаў з іх пратэрмінаваныя. У чэрвені гэтага года банк пісьмова звяртаўся на адрас Віцебскага, Гомельскага і Менскага абласных выканаўчых камітэтаў, на арганізацыях якіх лічацца найбольшыя сумы пратэрмінаваных даўгоў у разгляданых крэдытах з указаннем канкрэтных даўжнікоў і сумаў пратэрмінавання з просьбаю паспрыяць у іх пагашэнні. Паколькі гэта вынікаў не дало, кіраўнік Белаграпрамбанку Анатоль Лысюк у лісце просіць намесніка прэм'ер-міністра Юрыя Шулейку зрабіць захады для пагашэння запазычанасцяў. В следующей пятилетке все дойное стадо должно быть технологично переведено в комплексы. Так. Будовай і рэканструкцыяй малочна-таварных комплексаў у Беларусі займаюцца не першы год. Цэны ж растуць. Паводле ліста Белаграпрамбанку на будову аднаго такога прадпрыемства патрэбны ільготны крэдыт на 15,5 мільёнаў рублёў. І гэта амаль удвая больш, як у 2022. Каб банк меў гарантыі вяртання крэдытаў, браць іх павінен не часова прызначаны чыноўнік, а ўласнік, мяркуе адмыслоўца. Литва, Польша, там тоже это все строится. Эти технологии внедряются. Но там фермер, частник берет кредиты и не просит у государства «помоги, поддержи, и если не получится, рассчитай меня, рассчитайся с банком за меня». А у нас в Беларуси, к сожалению, рассчитываются именно колхозы. Таму мадэрнізацыя ідзе павольна, а ў сацыяльных сетках працягваюць з'яўляцца відэа з жудаснымі умовамі ўтрымання кароў. Ірына Дарафійчук, Белсат. На пачатку навучальнага года ў Хойніках урачыста адкрылі новы басейн. На цырымоніі прысутнічала і намесніца прэм'ер-міністра Наталья Пяткевіч. Дзяржаўныя медыі паказалі прыгожую карцінку, перарэзаную чырвоную стужку, усмешкі дзяцей і выступленні чыноўнікаў. Аднак ужо на наступны дзень аб'ект зачынілі. Журналісты выдання «Флагшток» прааналізавалі дзяржаўныя закупы, звязаныя з басейнам у Хойніках, і высветлілі, што ў тэхнічным заданні, прымацаваным да дакументацыі, указаны тэрмін заканчэння працаў 24 верасня. Вынікае, што ўлады, імаверна, ведалі, што аб'ект не будзе гатовы да 1 верасня, аднак усё адно запланавалі захаду. У сацыяльных сетках мясцовыя жыхары кпяць з няўдалага адкрыцця басейну.
Адкрылі на адзін дзень, каб прыгожа адрапартаваць, а потым па дамах. На 1 верасня стужачкі, музыка, усмешкі, а потым зачынена, не дабудавалі. Навошта было даваць надзею, калі ўсё гэта толькі на адзін дзень? Сумна, што паказуха важнейшая за рэальны вынік. Унутры нічога не зроблена. Афіцыйна будзе працаваць толькі з снежня. Ён зачынены і рабочыя вывезлі прывезеную мэблю. І гэта не першая такая гісторыя. Летась у Светлагорску гэтак жа адкрывалі лядовы палац. Нават правялі хакейны матч пры чыноўніках, але калі журналісты Белсату патэлефанавалі, каб запісацца на катанне, ім сказалі, што палац яшчэ не адчынены для наведнікаў, яго будуць дабудоўваць. Зборная Беларусі па футболе няўдала распачала ўдзел у адборачным турніры да чэмпіянату свету. Нашыя гульцы зазналі буйную паразу ў гасцях ад грэкаў. Чаму такія вынікі і ці ёсць спадзеў на іх паляпшэнне? Ян Федарович працягне спартовую тэму. Гульня для беларусаў не задалася з самога пачатку. Грэкі адкрылі лік ужо на 3-й хвіліне, а на перапынак каманды ішлі пры лічбах на табло 4-0 на карысць гаспадароў поля. Першы гол грэкаў быў вельмі хуткі. Магчыма, ментальна гэта надламала футбалістаў і не дазволіла нам згуляць у сваю моц. У другой палове беларусы здолелі правесці гол прэстыжу. Ён на рахунку Германа Баркоўскага, які зрэалізаваў пенальці. Грэцыя ж у выніку перамагла 5-1. Я не думал, что они, конечно, так сыграют, так провально. Но уровню-то неоткуда браться. Мы же уже об этом много раз разговаривали. Футбол будет только падать уровнем. И клубный, и сборных. Откуда брать футболистов? Футболистов нет. Між тым, напярэдадні старту адборачнага турніру новы кіраўнік Беларускай федэрацыі футболу Яўген Булойчык казаў пра амбітныя мэты нашай зборнай. Выхад у плэй-офф кваліфікацыі. Для гэтага трэба заняць другое месца ў групе з Грэцыяй, Даніяй і Шотландыяй. Они же поставили задачи выйти в плей-офф, которые, на мой взгляд, в данной группе вообще неосуществимы. Команды хорошего среднего уровня, к которым Беларусь, увы, не относится. Тут дело не в Алосе, дело в самой системе. То, как работает вся структура спортивная, не только. Ужо 8 верасня беларусы правядуць сваю другую гульню адбору да чэмпіянату свету. На нейтральнай пляцоўцы ў Вугоршчыне каманда Алёса згуляе з Шотландыяй. Ян Федарович, Белсат. До рэгіянальных навінаў нецвярозая жыхарка горадні везла ў школу 2 14-гадовых дзяўчынак. Аўтамабіль Ауді, якім кіравала жанчына, прыцягнуў увагу міліцыянтаў, бо ехаў з выключанымі фарамі. Медычны агляд паказаў алкагольнае ап'яненне кіроўцы, амаль прамілі алкаголю. Міліцыянты адхілілі жанчыну ад кіравання, адвезлі дзяцей у школу, а транспартавы сродак змясцілі на стаянку пад аховаю. Цяпер жанчыну чакае штраф 8400 рублёў і пазбаўлення правоў тэрмінам на 5 гадоў. Агулам міліцыянты летась затрымалі болей за 10 тысячаў нецвярозых кіроўцаў, у тым ліку 244 з іх паўторна цягам года. Па віне п'яных за стурном летась загінулі каля 250 асобаў. Беларускія электрасамакатчыкі пачалі атрымоўваць СМС пра парушэнне правілаў дарожнага руху. Супрацоўнікі ДАІ ідэнтыфікуюць парушальнікаў новых правілаў і дасылаюць ім паведамленні. Перадусім, ДАІ звяртае ўвагу на тое, каб электрасамакатчыкі спешваліся ў пешаходных зонах і на пераходах. Менавіта адно з такіх парушэнняў сталася прычыною пагоні аўтамабіля ДАІ за 2 непаўнагадовымі на сталічнай вуліцы Прытыцкага. Пераслед падлеткаў на самакатах глядзім далей без каментара. І да навінаў надвор'я. З пачатку верасня на беларускіх метэаралагічных станцыях зафіксавалі 17 рэкордаў цяпла. Паводле Белгідрамету гістарычныя максімумы абнаўляюцца 4-й дзень запар, а 5 верасня надвор'е пабіла 7 лакальных тэмпературных рэкордаў, самы стары з якіх трымаўся 57 гадоў. На высокую для такога перыяду
тэмпературу паветра незвычайна рэагуе і прырода. Гэтак у горадні другі раз за год расцвілі некаторыя каштаны. Поўнаю хадою ідзе і грыбны сезон. У тык-току жыхар Магілёўшчыны апублікаваў відэа, дзе павёў, як сабраў каля 3 вядзёр апенек за 1,5 гадзіны. І нетыповая карціна ў адным з абласных цэнтраў. Табун коней гуляў па Магілёве. Відэа жывёлінаў жыхары ды госці гораду выстаўляюць у сацыяльных сетках. Такія выпадкі тут апошнім часам не рэдкасць. Коней сустракаюць то ў адным, то ў іншым раёне гораду. Гаспадары табуна жывуць каля гораду. І, як бачым, не заўжды пільнуюць гадаванцаў. Далей без каментара. Привет, ребята, вы чьи? Из чьих будете? Вы, наверное, заблудились. На гэтым у нас усё. Больш навінаў у тэлеграме Белсату. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся і чытайце, калі гэта для вас бяспечна. Я ж дзякую гаспадарству за ўвагу. Да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах.